Спартыўныя чыноўнікі Беларусі спрачаюцца пра грошы. Министерство финансов говорит, денег нету. Юрысты Магомеда Адзіева заклікаюць сілавікоў праверыць МЛ Віцебск. Спіс магчымых парушэнняў закону ўражвае. Гэта ютуб-канал Шаснок, мяне зовут Ярослав Пісаренко. Вітанкі ўсім! Рушым наперад! Як вы там, не вельмі спякотна? У мяне вось вельмі. Таму давайте хутенька навіны спорта, а пасля адразу піць халодныя напоі, окей? Вось прыкіньце, мне просто стаяць і нешта балбатаць у камеру ўжо складана. У такое надвор'е. А людзі рэкорды ставяць. Марыя Жодзік выступіла на спаборніцтвах у Познані і выдала свой лепшы вынік у сезоне. Турнір пачаўся на 3 гадзіны пазней праз экстрэмальную тэмпературу. Днём да плюс 39. Але беларуска, якая выступае за Польшу, скокнула 1 метр і 97 сантыметраў. Паўтарусь, гэта яе рэкорд у гэтым сезоне. Было горача, але мне падабаюцца такія умовы, калі цела добра разагрэтае і не трэба расцягвацца падчас спаборніцтваў. Сапраўды тут ужо не да разагрэвак. То і мы давайте ідзем адразу ў сур'ёзныя тэмы. Мінская хакейная Дынама пакуль не мае трэнера. Мы неяк расказвалі пра гэтых всіх прэтэндэнтаў. Зараз ужо не расказваем, бо неяк там не шмат навін. Але Дмітрый Баскаў у крыху вырашыў расказаць, хто ўзначаліць каманду і каго чакаюць у Менску. З задавальненнем ужо сёння вызначыліся б з беларускім трэнерам. Калі б нехта ў дадзены момант быў гатовы ўзначаліць тое удасканаленае Дынама, якое задало планку, ніжэй апускацца не можам. Беларусы, саран, новы трэнер Дынама будзе іншаземцам. З НХЛ або сістэмы НХЛ, сказаў Баскаў. Элітна. Дарэчы, той жа Баскаў паведаміў, што на пасадзе гендзіра застанецца Артём Каркоцкі. Я вось чытаў гэтую навіну і неяк задумаўся, а хто такі сам Баскаў? Ён лічыцца, мабыць, самым аўтарытэтным спікерам па Дынама, але я злавіў сябе на думцы, што я ўжо не разумею фармальна, якое дачыненне да клуба ён мае. Вось як, напрыклад, яго цітруюць. Трыбуна піша, што гэта былы кіраўнік Федэрацыі хакея. Беларус-хокей дае коротка і зразумела. Сенатор. Спорт 5 бай больш разгорнуты і афіцыйна. Член Совета Республики Национального собрания Республики Беларусь. Россияне з чэмпіяната называюць яго гендырэктарам, хаця генеральны дырэктар у Дынама Артём Каркоцкі. На сайце каманды Баскава няма увогуле. Каб вы разумелі, на тым жа сайце ёсць нават асобная укладка, якая называецца дзяржсімволіка. На ўсялякі выпадак там нагадваюць, як выглядае сцяг, герб і гімн. Ну вось так вось вырашылі і такі элементик дадаць. Ну а што? Дура, чтоб, сука, не втыкала, блядь. Карацей, цікава, што Баскаў гэта галоўны спікер па Дынама, але сам афіцыйнай пасады не мае. Па ашчучэннях ён такі галоўны тип па Дынама, які нясе адказнасць за клуб перад Лукашэнкам. То бок намеснік Лукашэнкі па Дынама. Я б вось так назваў. Але, канешне, паказальна Баскаву, каб кіраваць ужо нават пасаду займаць ніякую не трэба. За апошнія гадоў 6 ён зрабіў даволі моцную кар'еру. У ВК з'явілася вельмі інтрыгуючае відэо. Яно называется «Совещание по вопросам применения указа номер 337». Вот время и настало. Выполнить приказ 337. Пра бабкі яны там карацей разганялі. Пачатак гэтага стрыму быў даволі дзіўным. Ён пачынаўся проста абрыўкам фразы намесніцы прэм'ер-міністра Натальи Петкевич. Першыя словы стрыму былі такімі. Поэтому сидели в любую погоду и на ледниках и так далее в хороших условиях, но уже зарабатывать никто не зарабатывал. Цікава, пра што гэта яна расказвала. Можа, пра этап свайго жыцця ў США. Карацей, гадзіну часу чыноўнікі балакалі пра грошы ў спорце. Там яны нейкія графікі показывали тое-сёе, але давайте лепей хайлайты вам покажу. Адразу паглядзім, з якой праблемай да чыноўнікаў прыйшоў таксама чыноўнік Михаил Боднікаў. Ён кіруе пляжным футболом, і яму, як і ўсім у беларускім спорце, патрэбныя былі грошы. Если мы обращаемся в какой-то спортивный клуб с просьбой создать пляжно-футбольную команду, у нас возникает ситуация, что лимиты на клуб установлены, и создание еще одной команды, пляжно-футбольной, мини-футбольной, оно проблематично для клуба. Если есть такая возможность проработать вопрос, если в клубе, в структуре клуба создается несколько команд, чтобы было нормальное финансирование. Простым языком, извините, хотелки, которые там в сметах нарисованы и деньги не израсходованы, а мы идем сверху и еще просим дополнительно, дайте нам на что-то и так далее. Мы сначала грамотно должны распределить вот это, не покупать телефоны по 5600 и не тратить на всякую ерунду деньги, а нормально их сложить, потому что все эти деньги с одного кармана берутся. Не
результата, ничего никого не показывают. А вы хотите еще пляжного нас создавать там в этих футбольных клубах. Давайте разберемся сначала с тем, что у нас есть и зачем в таком количестве. И мы содержим, и зарплаты выделяем, и так далее. Давайте. Конечно, проще играть в футбол в пляжный, чем работать где-то на предприятии, в организации или в колхозе. Ну, тое, што пляжны футбол гуляць прасцей, чым працаваць у калгасе. Тут жа Геннадзій Туміловіч сваю ацэнку даў. Давайте яшчэ раз гэты бэнгер паслухаем. Пляжный футбол легче, чем работать в колхозе? Пердеть в министерском кресле, блядь, сложнее, блядь, чем работать в колхозах, которых уже у нас нету, блядь. Колхозы ты вспомнил. Хуля ты не в колхозе тогда? А тэма тэлефона, які каштаваў 5600, уздымалася неаднойчы на гэтай канферэнцыі. Пра яго нават намеснік Ковальчука Барауля рассказывал. Практика показала, что отдельные федерации стали использовать этот источник финансирования для приобретения сотовых телефонов стоимостью 5600 рублей. Что ж там за аппарат-то такі? Я так разумею, пляжнікі сабе iPhone 17 Pro взялі, і вось гэта не дае пакою міністэрства, бо у іх там, што, андроиды? Ці гледзячы на тое міністэрства, я б сказаў, што там Siemens ці Sony Ericsson, нават без Bluetooth, просто з экпортамі. Ладно, что там яшчэ цікавага сказалі. Той же Ковальчук сказаў, што санкцыі з беларускага футбола могуць быць знятыя ў любы момант. Маўляў, ёсць падтрымка на ўзроўні УЕФА. Ну, гэта мы чуем ужо пастаянна. Давайте спачатку скасуюць той бан, тады ўжо і пагаварым. І калі ўжо пра санкцыі, ці там пра баны, мы тут шмат гаварым пра тое, што еўракубкі вельмі патрэбны беларускім камандам, менавіта праз грошы, але, як аказалася, не ўсё для іх так проста. Вось што сказаў начальнік управлення па спорце выканкама па Мінскай вобласці Роман Кузнецоў пра грошы ў жодзінскім Торпеда. Хуценька вам зараз прачытаем. Торпеда Белаз удзельнічала ў еўракубках. Расходняя частка даволі вялікая. З улікам санкцый Белаза сродкі ад УЕФА за апошнія 3 гады так і не паступілі, а гэта больш за $2 мільёны. На сённяшні дзень складваецца дэфіцыт. Карацей, цікавы ў іх там стрым атрымаўся. Можна было б у некалькі секунд укласціся. Нема грошаў, і ўсё тут. Так, калі вы думаеце, што шоу пад назвай ML Віцебск ужо скончылася, то не. Там все толькі пачынаецца, бо адвакаты звольненага трэнера Магамеда Адзіева маюць намер вельмі патрапаць нервы клубу. Яны патрабуюць правесці праверку ў МЛ. Кажуць, што трэба расследаваць магчымыя дачыненні каманды і яе ўладальніка Артёма Лявонова да спробы арганізацыі вылету Віцебска з вышэйшай лігі ў 25-м годзе. Таксама там думаюць, што Лявонаў датычны да зняцця 3 ачкоў з Віцебску за расійскія выказванні гульца Валерыя Гарбатчыка і подкуп суддзяў, якія абслугоўваюць гульню каманды. Яшчэ там таксама фігуруе подкуп гульцоў Віцебска. Падаецца, даволі сур'ёзныя прад'явы, не? Як думаеце, з чаго гэта ўсё? У Адзіева проста моцна бамбіць, і ён хоча максімальна правучыць Лявонова, ці як? Ці проста спрабуе пушыць кіраўніка, каб там яму, можа, не ведаю, нейкія адступныя нарэшце на карту ўпалі. З улікам таго, што Артём Лявонаў мецэнат года, можа, яны і ўпадуць. На фоне вось такога МЛ мінская Дынамо выглядае максімальна адэкватнай камандай. Хаця, можа, гэта праз тое, што каманда даволі закрытая. Прабачце, але адносіны галоўнага трэнера мінчан Александра Шагойкі з аператарам Беларусь-5, ну гэта проста нейкі цуд. 0 по жёлтым в пользу минчан. Калі Артём Лявонов звяртаецца да цябе, каб ты ўзначаліў МЛ. А, не-не-не. Я зразумеў, які відос мне гэта нагадвае. Тое адчуванне, калі ты аператор БТ і прыйшоў працаваць на беларускі футбол. Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй. Камеру вырубай, блядь, мудила, блядь. Ну дакладна ж не. Не заўсёды ўсё можна пабачыць у беларускім футболе. Хаця тут ведаеце, як паглядзець, у прамым сэнсе. Бо можна, напрыклад, спампаваць апку bytribuna.com. З ёй зручна сачыць за беларускім футболам, там таксама ёсць шмат крутых тэкстаў. А з клёвым матч-цэнтрам можна сачыць і за гульнямі, канешне ж, чэмпіянату свету. Ці, напрыклад, пачытаць тэкст пра тое, як выступілі на мундзіяле гульцы, якія калісьці гулялі ў беларускім чэмпіянаце. Спасылка на апку будзе ў апісанні. А яшчэ ў апісанні будзе спасылачка на квіточкі на сумесны прагляд фіналу чэмпіянату свету ў Варшаве. Мы з Сашам Івуліным робім вялікае шоу, вас вельмі чакаем. Разумею, што да фіналу яшчэ даволі доўга, але прыемна, што квіточкі ўжо пакупаюць і прычым даволі актыўна. Не прапусціце. А ў мяне на гэтым всё. Я ўжо амаль весь мокры. Дзякуй, што даглядзелі гэты відос до конца. Будзем разам чакаць добрых навін і піць халодныя нейкія напоі. І ў такую спёку, конечно ж, перажыце сябе. Пакуль.